1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, салют усім! А у нас сёння спартыўны вечар. Янка мой трэнер. Так, і даволі строгі. Я ў калыханцы сачу за тым, ці ўсе зарадку робяць, ці не ядуць шмат салодкага і ўвогуле гляджу, каб ніхто не ленаваўся. Дзякуй, Яначка. З табой так цудоўна фізкультурай займацца. А не было б мяне, ты б, Данік, прыляпіўся да свайго камп'ютара і сядзеў бы нерухома. Усё так, ды яшчэ б мог і чыпсамі хрумсцець. А так глядзіш, такім спартыўным будзеш. Толькі рабі усе практыкаванні вельмі старанна. Я цябе, Яначка, слухаюся і стараюся. Ага, так, яшчэ раз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. О, прывітанне, буслічак. Ага. Добры вечар. Мы вельмі радыя, што ты далучыўся да нашых практыкаванняў. Буслік, што гэта ты угукаеш ды агакаеш? І чаму не павітаўся з намі? Ды і з нашымі гледачамі таксама. Ай, надакучыла мне ўвесь час вітацца. Прывітанне ды прывітанне, добры вечар ды добры вечар, сумна. І без гэтага можна абысціся. Буслічак, ты вырашыў не вітацца? Ага, і так жа мы убачыліся. Усім зразумела, што я прыйшоў і вы на месцы. Добра, калі ты з намі вітацца не будзеш, тады і мы не будзем вітацца таксама. Давайце так, з гэтымі прывітаннямі толькі час губляць. Прывітанне, прывітанне, добры вечар, добры вечар. Так, усім знаёмыя словы, і мы іх вымаўляем столькі разоў на дзень. А мне, напрыклад, вельмі прыемна іх чуць, нават шмат разоў. І мне таксама. Калі на маё прывітанне адкажуць усе гледачы, гэта ж так здорава. А мне гэтыя прывітанні трошкі надакучылі. Усяго адно слоўца, і без яго можна абысціся. А ведаеш, што гэтыя простыя словы прывітанне ці добры вечар сапраўды чароўныя. Скажы яшчэ, што яны жаданні могуць здзяйсняць. Ну, некаторыя жаданні могуць і здзейсніць. Ага, штосьці адразу здзейсніцца, а штосьці праз некаторы час. Быць такога не можа. Чароўныя словы зусім іншыя. А якія іншыя чароўныя словы ты ведаеш? Крыблі, краблі, бумс. Крэкс, пэкс, фэкс. Бумбара, чуфара, лорыкі, ёрыкі. Гэта прыгожыя чароўныя словы, толькі казачныя. А словы прывітання таксама чароўныя, толькі дапамагаюць нам у сапраўдным жыцці. І як мне можа дапамагчы простае слова прывітанне? Слова прывітанне бярэ свае карані са старажытнай славянскай мовы. Прывеціці — слова, якое азначала добрыя пажаданні, цудоўныя адносіны, адзінства з чалавекам, да якога яно было адрасавана. Гэта вельмі цёплае і светлае слова. І калі мы яго гаворым, жадаем такога ж цёплага і светлага іншаму. Правільна, калі мы на дзень некалькі разоў вітаемся, значыць, столькі ж разоў і жадаем самага добрага. А вы ж ведаеце, што чым больш цёплых і прыемных слоў, тым лепш будзе любая справа атрымлівацца. І тым лепшы настрой будзе ў тых, хто побач з табой. Ой, мне ўсё зразумела. Прабачце. Добры вечар усім. Добры вечар, буслік. Мы вельмі рады цябе бачыць. Цяпер я буду заўсёды вітацца. А калі табе трошкі надакучылі звычайныя прывітанні, можна прыдумаць што-небудзь сваё асаблівае. Ой, давайце паспрабуем. Напрыклад, пажадаць не звычайнага добрага вечара, а самага цудоўнага. Ці зорнага, ці фантазійнага. А можна я пажадаю усім сяброўскага вечара? Можна, гэта прыемнае пажаданне і цудоўнае прывітанне. Толькі вымаўляць гэта трэба з усмешкай, каб твой настрой перадаўся усім. Прывітанне, сябры мае. Сяброўскага вечара вам жадаю я, Буслік. Вельмі прыемна з табой сустрэцца. Цяпер адкажы, ці цяжка было табе гэта вымавіць? Зусім. Нават прыемна. Я яшчэ што-небудзь добрае прыдумаю для нашага прывітання. А нам прыемна чуць ад цябе добрыя словы. І словы прывітання сапраўды чароўныя, таму што настройваюць нас на цудоўны лад. А давайте зараз настроімся на добрую казку і паглядзім цікавы мультфільм. Ах, а зараз час позні. Трэба мыць тварыкі ды чысціць зубкі. А пасля класціся спаць. Мы жадаем усім цікавых сноў. Дабранач, сябры! Я хачу яшчэ пажадаць сяброўскіх, казачных і вельмі цёплых сноў усім. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты.